Это один з самых адказных студентаў нашага універсітету, чалавек, на якога я заўсёды магу пакласціся, з якім магу раіцца па любых справах, які заўсёды падставіць плячо, які ніколі не падведзе, які заўсёды цікавіцца, прыходзіць, як справа, чым дапамагчы. Вось. Я вельмі рады, што гэты чалавек з намі, і спадзяюся, будзе з намі яшчэ шмат гадоў. Мікалай Халянкоў, запрашаем. Ой, Господи, люди, якія вы прыгожыя адгэтуль. Ей-богу, нічого ў жыцці прыгажэй не бачыў. І гэта таму, што вы ходзіце ў ВЗВ. А цяпер я скажу некалькі слоў. Людзі гавораць так у нас на Беларусі. У добрага бацькі добрые дети. Это их добрыми руками, это их гарачым сэрцам, это их розумам створана ўсё тое, што вы сёння бачыце, радуецеся. Я хочу, простыми словами. День, счастливый день, что с вами, я прямо от души сказать хочу. Живите долго, будьте все счастливы. И каждый день, встречаясь поутру, скажите, как я счастлив, как я милый, что в УЗВ родное я хожу. І ў заключэнне, калі ўжо так вам спадабалось, дык і мне захацелось. Выйдзі ранкам і глянь, як студэнты ідуць, як іх вочы ад шчасця гараць, як паважна пасядуць. Гэта шчасце жыцця, і другіх слоў няма. Апрача, хай жыве УЗВ, нехай вочы гараць, нехай песні гучаць, нехай дзякуй скажуць. А ей-богу, вы самое прыгожае, кого я бачыў у сваём жыцці, вот так стоячы каля мікрафона. Счастья вам! И я думаю, что на наступным годзе все мы в полном складе, узявши за руку тых, кто еще не